Вітаю вас, шаноўнае гаспадарства. Мяне клічуць Алексеем Картыннікам, і гэта рубрика «Шыі Лаба» на канале «Цёмны лёс». Гэтая рубрика уже насамрэч існуе. Ёсць две лекцыі па 4 гадзіны амаль што, дзе я распавядаю пра тое, што можна рабіць са штучным інтэлектам, адкуль ён з'явіўся, што гэта наогул такое. І гэтыя два відэа натхнілі мяне зрабіць цэлую рубрику на гэтым канале, бо вы ведаеце, на «Цёмным лёсе» звычайна выходзіць онлайн-інтэрв'ю ці падкасты з цікавымі людзьмі, і тут мне знянацку захацелася падзяліцца з вами сваім досведам у галіне штучнага інтэлекту, і гэта я буду рабіць у рубрыцы «Штучная інтэлектуальная лабараторыя» «Шыі Лаба». У гэтым відосе я вам распавяду пра пантэён штучнага інтэлекту, пра ўсі кампаніі, усіх буйных гульцоў, людзей, якія кіруюць штучным інтэлектам у свеце, каб вы лепей разумелі, што адбываецца, пра каго распавядаюць у навінах і пра што я буду вам распавядаць далей, бо не ведаючы асноўныя кампаніі і не ведаючы людзей, вы не будзеце цалкам разумець, што адбываецца ў наступных відосах. Карацей, гэта базу я лічу ведаць трэба. Адразу кажу, што ў гэтай рубрыцы я буду распавядаць тое, што ведаю, амаль што без падрыхтоўкі, але сам я даволі такі глыбако сижу ў штучным інтэлекце. Нагадаю вам, што я і лекцыі па штучнаму інтэлекту чытаю і для беларускіх суполак, і ва ўніверсітэце. Калі я кагосьці навучаю працаваць са штучным інтэлектам, то звычайна гэта адбываецца ў межах праграмавання, бо сам я праграміст з вялікім досведам і ў асноўным навучаю людзей, праграмістаў, працаваць са штучным інтэлектам, пісаць код разам. Таксама я вытвараю, раблю шмат контенту на расійскай і беларускай мовах. Я думаю, некаторыя з маіх праектаў вы ведаеце. І у стварэнні контенту я таксама выкарыстоўваю штучны інтэлект. У мінулым годзе яшчэ ў мяне з'явілася хобі, я пачаў рабіць музыку пад псеўданімам Сітівір. Усю гэтую музыку вы ўжо бадай што паслухалі, яна ёсць на канале, яна ёсць у Spotify, на ўсіх музычных пляцоўках. Таму можна сказаць, я дастаткова такі шырокапрофільны чалавек, які бачыць штучны інтэлект з розных бакоў. Да таго ж, мяне вельмі турбуе і клапоціць тое, што будзе адбывацца са штучным інтэлектам у будучыні, куды гэта нас прывядзе, якія праблемы мы ўжо сёння маем, і якія праблемы мы будзем мець у бліжэйшы час, а можа нават не ў бліжэйшы. Карацей, адказнае стаўленне да штучнага інтэлекту гэта таксама адна з маіх такіх прафесійных цікаўнасцей. І ўсім гэтым досведам у гэтай рубрыцы я буду з вами дзеліцца. Буду намагацца рабіць гэта прыкладна раз на месяц. Таму, калі ласачка, чакаю вашых каментароў, пішыце, пра што вам цікава будзе паразмаўляць. У меня ўжо ёсць некалькі тэмаў, якія я хачу з вами абмеркаваць, але калі збярэцца шмат каментараў за пэўную тэму, то зраблю відэа і па ёй. Таксама трэба адзначыць, што ў гэтых відэа амаль што не будзе монтажу, амаль што не будзе рэдактуры. На жаль, няма на гэта часу. Мы ведаем, што беларускамоўны контент глядзяць мала. І праз тое, што яго глядзяць мала, манетызаваць яго немагчыма. Гэта я да чаго? Гэта я да таго, што не думайце, што адсутнасць монтажу ці адсутнасць прапрацоўкі таго матэрыяла, які я вам распавядаю, гэта праз тое, што я там неяк не так стаўлюся да канала «Цёмны лёс», да гэтай рубрыкі. Гэта проста праз тое, што не хапае часу. Калі наш контент, калі контент на гэтым канале будзе глядзець шмат тысячаў беларусаў, а можа і десяткі і сотні тысяч, тады можна будзе ўжо пагаварыць і пра монтаж, і пра каманду, і пра ўсё астатняе. А пакуль што, на жаль, беларускі контент застаецца па большай частцы аматарскім, я думаю, не схлушу, калі так скажу. І калі ласачка, шануйце гэта, ад вас шмат не патрабуецца, проста націсніце падабайку, проста пакіньце каментар, калі ёсць што сказаць. Калі няма чаго сказаць ці не хочаце каментаваць, проста пашэрце гэтыя відэа з вашымі сваякамі, сябрамі, калі у вас ёсць соцсеткі, таксама там пра гэта распавядзіце. Слухайце, нарэшце рэшт, пра штучны інтэлект мала хто на беларускай мове распавядае, а я вам так скажу, што я вам распавяду такія рэчы, якія вы на іншых мовах не пачуеце, бо я вельмі глыбока сяжу ў гэтай тэме ўжо не адзін год. Добра, на гэтым уступ скончым. У наступных відэа уступ будзе меншы, просто гэта пачатак рубрыкі, трэба было з вами прамовіць усе гэтыя моманты. Сёння мы будзем з вами размаўляць пра базу, пра грунт. Я вам распавяду пра асноўныя кампаніі, якія існуюць у свеце штучнага інтэлекту на сённяшні момант, і таксама распавяду вам пра людзей, пра якіх таксама трэба ведаць, і што яны з сябе уяўляюць.
І, дарэчы, не толькі на канале «Цёмны лёс» я раблю контент пра штучны інтэлект па-беларуску. Разам з маімі сябрамі Эміліяй Гаўрус і Яўгенам Яфімавым мы робім падкаст «Каласы пад сярпом шыі». Гэты падкаст робіцца ўжо больш за паўгады, раз на 2 тыдні. Мы распавядаем пра самыя гучныя навіны зразумелай мовай з усіх бакоў. Таму, калі ласачка, падпісвайцеся на «Каласы пад сярпом шыі». Гэты падкаст накіраваны, разлічаны для шырокага колу людзей, не толькі для нейкіх там айцішнікаў ці тэхна-аптымістаў, тэхнафілаў, але для ўсіх. Шмат беларускай мовы у нас там. Мы сябе выпраўляем нават. Карацей, такі беларуска-лінгвістычна-штучна-інтэлектуальны падкаст. Падпісвайцеся, там шмат навінаў вы можаце даведацца. І ў прыватнасці ў гэтым падкасці я і Яўген і Эмілія шмат распавядаем пра кампаніі. Кампаніі, якіх не вельмі вялікая колькасць на сённяшні момант, але яны грунтоўныя ў свеце штучнага інтэлекту. Давайте пачнем з назваў гэтых кампаній. Я вам распавяду, што прыблізна кожная з іх робіць і чым займаецца. Тут трэба адразу адзначыць, што ў свеце літаральна 3 краіны, якія штосьці робяць у штучным інтэлекце. Нават 2 краіны і 1 супольнасць краінаў. Зразумела, гэта ЗША і Кітай. Супрацьстаянне гэтых супермагутных звышдзяржаў, яно ідзе ўжо дастаткова даўно ў тэхналагічным свеце, і ў дачыненні да штучнага інтэлекту яны з'яўляюцца на сённяшні момант лідарамі. І таксама крышачку спрабуе ў гэтую гонку уступіць, але так сабе атрымліваецца еўразвяз. У прыватнасці Францыя, бо ў Францыі ёсць некалькі цікавых праектаў, без якіх на сённяшні момант штучны інтэлект уявіць сабе немагчыма. Таму давайте пачнем з, напэўна, са Злучаных Штатаў Амерыкі, бо кампанія адтуль больш за ўсё на слыху у вас ды ў мяне, і потым пойдзем да Кітая і да еўразвязу. І яшчэ нешта, што я вам не казаў, у гэтым выпуску я вам распавяду нават пра беларусаў, якія з'яўляюцца грунтам і базай у штучным інтэлекце, бо такія ёсць. І крышачку пагаворым пра стан штучнага інтэлекту ў Беларусі. Паехалі. Злучаныя Штаты. Самая... Дарэчы, у мяне тут нататкі мае, таму не здзіўляйцеся, я з паперкамі. Самая папулярная і самая багатая кампанія, якая ацэньваецца ўжо ў 400 мільярдаў даляраў. Можа, я памыляюся, але гэта кампанія ў хуткім часе можа стаць адной з самых дарагіх кампаній, нават даражэйшай за Nvidia, Microsoft. Гэта маё ўласнае меркаванне. Гэта кампанія OpenAI, канешне ж. Усе з вас чулі пра гэтую кампанію, калі не чулі, нічога страшнага. Калі кажуць штучны інтэлект на сённяшні момант, то кампанія OpenAI гэта самы бліжэйшы адпаведнік. Бо кампанія OpenAI займаецца літаральна стварэннем самых перадавых штучна-інтэлектуальных сістэм. Я думаю, што больш-менш вы ўжо ведаеце, што штучны інтэлект на сённяшні момант гэта дастаткова складаны аркестр розных сістэм, якія працуюць разам, але часцяком, кажучы пра штучны інтэлект, маюцца на ўвазе нейрасеткі і канкрэтны спектр гэтых нейрасетак, архітэктура пад назвай LLM, Large Language Models, ці вялікія моўныя мадэлі. Я пра гэта ўжо распавядаў у 2 папярэдніх відосах, можаце ўключыць, там літаральна першыя 40 хвілін я распавядаю пра то, як з'явіліся нейрасеткі і што такое штучны інтэлект. Дык вось кампанія OpenAI, бадай, што адна з першых самых вядомых і самых перадавых кампаній, якія пачалі рабіць вось гэтыя самыя крутыя нейрасеткі, і да сіх яны трымаюць лідарства. Чым яна займаецца, гэтая кампанія? Ну, па-першае, ChatGPT. ChatGPT — гэта прадукт кампаніі OpenAI. Дарэчы, адзін з самых буйных і самых хутка растучых прадуктаў у свеце. Таксама яны вырабляюць шмат навуковых ведаў, і гэтымі ведамі, па крышачку дзеліцца са светам. Трэба адзначыць, што кампанія OpenAI існуе ўжо дастаткова даўно, з 2014, калі не памыляюся, года, і на пачатку іх мэта была ў тым, каб штучны інтэлект быў даступны для ўсіх. Гэта важна, бо назва кампаніі OpenAI, то бок адкрыты штучны інтэлект. І крытыкі кажуць, што як так, кампанія OpenAI называецца адкрытая, але свае прадукты яна робіць закрытымі, то бок іх няма коду гэтых прадуктаў, няма ў шырокай супольнасці, мы не можам, вы не можаце сабе спампаваць, напрыклад, сеткі, якія ў чаце GPT працуюць, і самастойна гэтыя сеткі выкарыстоўваць. Гэта камерцыйны прадукт, і сеткі гэтыя з'яўляюцца камерцыйнай тайнай. Дык у чым жа тут адкрытасць? Адкрытасць у тым, што кампанія OpenAI сваёй мэтай, місіяй ставіла
літаральна доступ да штучнага інтэлекту для ўсіх. І нібыта праз ChatGPT яны так і робяць. Яны даюць доступ да сваіх перадавых, да сваіх самых крутых сетак і інструментаў праз свае сервісы. Таму можна сказаць, што кампанія OpenAI ўсё яшчэ з'яўляецца open. Як бы нам не хацелася назваць ее closed. Другая кампанія і самы бліжэйшы канкурэнт OpenAI — гэта кампанія Anthropic. Таксама амерыканская кампанія, і трэба адзначыць, што кампанія Anthropic, яна займаецца прыблізна тым жа, яна вырабляе перадавыя мадэлі, яны заўсёды з OpenAI канкуруюць. Зараз кампанія Anthropic апошнія гады стала канцэнтравацца на мадэлях і інструментах для распрацоўшчыкаў, то бок калі OpenAI робіць мадэлі для ўсіх шырокага спектру, то Anthropic яны крышачку пад распрацоўку заточваюць свае мадэлі, робяць іх крышачку лепшымі менавіта ў напісанні коду і распрацоўцы праграмных прадуктаў. Цікава тое, што кампанію стварылі амаль што ўсе выхадцы з OpenAI. То бок навукоўцы з OpenAI зыходзілі і стваралі паціху сваю кампанію пад назвай Anthropic. І трэба яшчэ сказаць, што кампанія Anthropic, яна таксама робіць закрытыя мадэлі, але яна выкладае нашмат больш навуковых даследаванняў у сеціва і робіць іх публічнымі у адрозненне ад OpenAI. І таксама Anthropic шмат думаюць пра этычнасць сваіх нейрасетак. У той момант, як OpenAI, нібыта пра гэта думае, але пэўных крокаў не робіць, ці мы іх не бачым, то Anthropic часцяком выкладаюць працы на тэму таго, як паводзяць сябе нейрасеткі, у чым яны падобныя да нашых паводзін, у чым не. Адно з апошніх цікавых, што яны рабілі прац, напрыклад, яны публічна абвясцілі, што не будуць выдаляць зыходныя коды перадыдучых папярэдніх мадэляў, і таму што гэта неэтычна. То бок яны літаральна не хочуць забіваць мадэлі. Гэта можа гучаць крышачку дзіўна, але проста пачытайце навіны, паслухайце наш падкаст, вы зразумееце, там мы больш дакладна распавядаем. Факт у тым, што Anthropic аддае больш увагі, прынамсі, публічна так здаецца, навуковым даследаванням і распрацоўцы бяспечнага і этычнага штучнага інтэлекту, чым OpenAI. Але ў гэтай гонцы OpenAI ўсё ж такі з'яўляецца лідарам, і Anthropic, можна сказаць, даганяе, але не моцна адстаючы. Трэцяя кампанія, і гэта вось буйная тройка кампаній, якія робяць самыя крутыя мадэлі, і адставанне ад іх у іншых кампаній вельмі моцнае. Так вось трэцяя кампанія — гэта кампанія Google DeepMind. І гэта важна, таму што DeepMind — гэта брытанская кампанія, якая ў 2014 годзе далучылася да кампаніі Google. Google яе выкупіў. І вось у межах кампаніі Google DeepMind робіць DeepMind глубокі розум, напэўна, перакладаецца. Гэта навуковая лабараторыя, кампанія, якая робіць бадай што больш за ўсе разам кампаніі са Злучаных Штатаў Амерыкі у навуковых даследаваннях у межах штучнага інтэлекту. Каб проста паказаць моц гэтай кампаніі, ў 2024 годзе яны, іх SEO, пра яго мы пазней пагаворым, атрымалі Нобелеўскую прэмію па хіміі. А Нобелеўскую прэмію па хіміі ў 2024 годзе далі нейрасетцы, стваральнікам нейрасеткі AlphaFold, якая можа вельмі крута ствараць новыя белкі, чым дапамагае ствараць лекі будучыні, напрыклад. І ўвогуле там біялогіі шмат чым дапамагае гэта нейрасетка. Таму Google DeepMind — гэта такі галоўны навуковы цэнтр. А таксама яны робяць разам з Google шматлікія сервісы і свае мадэлі. Мадэлі ў Google DeepMind называюцца Gemini. Магчыма, вы пра іх таксама чулі. Дарэчы, у OpenAI мадэлі называюцца GPT. Яшчэ ў іх было сямейства O, але ўсё ж такі GPT, звычайна, гэта, калі вы чуеце мадэль з назвай GPT, то гэта OpenAI. Anthropic робіць мадэлі з назвай Claude. Там розныя ёсць мадэлі Claude Opus, Claude Haiku, Claude Sonnet. І Google робяць Gemini. І пры гэтым OpenAI лідар, Anthropic за штучны інтэлект адкрыты, этычны і зразумелы, і Google DeepMind робяць бадай што самыя вялікія і самыя гучныя працы навуковыя, выкладаюць іх у сеціва, каб усе маглі гэтыя працы глядзець. Яшчэ з буйных кампаній, але ўжо якія адстаюць дастаткова на вялікую адлегласць ад гэтай троіцы, такіх кампаній дзве, я б сказаў. Гэта Meta, былы Facebook, і гэта XAI, кампанія Ілона Маска, якая займаецца вытворчасцю сваіх уласных мадэляў пад назвай Grok.
Ну і з метай там дзіўная гісторыя, яны доўгі час рабілі свае мадэлі, называюцца НЛАМа, але чамусьці ў сярэдзіне мінулага году яны спыніліся і шматлікія інжынеры і навукоўцы з меты зышлі, якія распрацоўвалі гэтыя мадэлі, пра некаторыя з іх мы далей пагаворым. Таму ў меты ўсё не вельмі добра зараз са штучным інтэлектам. Ну а XAI, дарэчы, пачынаўся як кампанія нейкая недарэчная падавалася, якая ніколі нікога не дагоніць, але зараз яна паціху пачынае даганяць і Google, і OpenAI, і Anthropic. І магчыма ў гэтым годзе гэта кампанія XAI зойдзе ў гэтую троіцу. У нас будзе 4 лідыруючых кампаній, якія займаюцца штучным інтэлектам у ЗША. Давайте рухацца далей. У нас Кітай. У Кітаі шмат насамрэч кампаній розных, і Кітай увогуле гэта краіна, якая распрацоўвае штучны інтэлект і прасоўвае яго праз ось гэтую мяккую сілу. То бок, амаль што ўсе напрацоўкі, якія робяць кітайскія кампаніі, трапляюць у сеціва, яны іх выкладаюць для ўсіх. Ну і ў гэтым розніца, што кампаніі з ЗША робяць усё закрытую, гэта камерцыйная тайна, а кампаніі з Кітаю, дзякуючы гэтай soft power, запаўняюць свет. Таму амаль што ўсе мадэлі з Кітаю, яны адкрытыя, і яны выкарыстоўваюцца ва ўсім свеце, у прыватнасці таму ў шматлікіх кампаніях, калі патрэбны нейкія нейрасеткі, сабе прыватна ўсталёўваць, гэта звычайна, ну, амаль што звычайна кітайскія нейрасеткі. Якія там ёсць кампаніі? Ну, ёсць 3 самыя буйныя кампаніі ў Кітаі тэхналагічныя, так званы BAT, гэта Baidu, Alibaba і Tencent. Гэтыя 3 кампаніі, канешне, таксама выпускаюць і нейрасеткі, яны імі займаюцца, у іх свае нейрасеткі, у Baidu гэта семейства мадэлей Ernie, у Tencent мадэлі вельмі ўдалыя Хуньян, ну, смешная назва, але ўсё ж такі. У Alibaba гэта вельмі таксама ўдалыя мадэлі ў семействе Qwen. Все гэтыя кампаніі, дарэчы, робяць мадэлі не толькі тэкставыя, не толькі якія з тэкстам працуюць, яны робяць і відэа-мадэлі, якія з відэа працуюць, і з выявамі. Ну, можна сказаць, што кітайцы яны такія дастаткова шырокапрофільныя. Параўноўваюцца па сваёй шырыні з OpenAI, Anthropic і нават шырэйшыя месцамі. Але гэта не галоўная кампанія штучнага інтэлекту ў Кітаі. У Кітаі з'явіўся стартап у свой час пад назвай DeepSeek. І гэты стартап зрабіў бум са сваёй мадэлю DeepSeek у мінулым годзе. Яны зрабілі адкрытую мадэль, якая на той момант па магутнасцях і па якасці працы амаль што дагнала закрытыя мадэлі OpenAI. Тады весь рынок і ўвесь мір насамрэч крышачку нават перапужаўся, узбудзіўся, і все мы даведаліся пра DeepSeek. І кітайская камуністычная партія таксама даведалася пра DeepSeek. І таму DeepSeek на сённяшні момант, можна сказаць, галоўная навуковая лаба Кітая па штучнаму інтэлекту. Яны працягваюць рабіць свае мадэлі, і CEO DeepSeek ходзіць асабіста на кавёр да Сі Цзіньпіня, як ён начальнік гэтай камуністычнай партыі, і адчытваецца. Таму асноўныя стаўкі ў Кітаі на DeepSeek, ну і таксама на вось кампаніі BAT. Тутака я зусім забыўся вам распавесці пра бадай што другую па значнасці кампанію ў Кітаі, якая распрацоўвае мадэлі. І забыўся я пра тое, што яна з'явілася адносна недаўна, літаральна паўгады таму яна ў публічнай прасторы з'явілася. Гэтая кампанія робіць зараз найпапулярнейшую open-source-ную мадэль пад назвай GLM 4.7, гэта яе актыўная версія. Гэта велізарная мадэль, якая супернічае з закрытымі, спаборнічае нават з закрытымі мадэлямі амерыканскімі, і якая лічыцца дэ-факта пераемніцай вось гэтага сцягу, які запусціў DeepSeek. То бок гэтая мадэль, якая напружвае амерыканскія кампаніі тыпу OpenAI і Anthropic. І вырабляецца гэтая мадэль, і трэба сказаць некалькі іншых мадэляў у іх ёсць. Вырабляецца гэта ўсё кампаніяй з назвай Z.AI. Не здзіўляецеся з назвы, яна не мае ніякага дачынення да гвалту з Расіі, з боку расейшчыны, хтосьці мог так падумаць. Гэтая кампанія так называецца, бо ў Кітаі насамрэч не ў кантэксце таго, што адбываецца на іхнім захадзе. І я вам пакіну спасылачку на блог, на артыкул, які напісала кампанія Z.AI літаральна ў пачатку 26-го году, дзе яны проста распавялі гісторыю, як гэтая кампанія з'явілася, як яны раней называліся, чаму яны зараз называюцца Z.AI. Ну і карацей, за гэтай кампаніяй мы будзем таксама сачыць. На сённяшні момант Z.AI не менш важная кампанія, чым Alibaba, Baidu ці Tencent.
Акрамя гэтых кампаній ёсць яшчэ ByteDance, яны распрацоўваюць гульні, напэўна, вы іх ведаеце, яны робяць сваё сямейства мадэляў, напрыклад, у іх ёсць сид-кодер для праграмавання, недрэнныя мадэлі. Ну і яшчэ вялікі шэраг ёсць кітайскіх кампаній меншых, але іх там вельмі шмат гэтых кампаній, якія робяць і мадэлі, якія робяць і для тэксту мадэлі, і для відэамадэлі, там Kling, Moonshot AI, O1 AI кампанія аднаго знакамітага дзядзькі Кайфулі. Ну, карацей, там шмат кампаній, кітайская камуністычная партыя ўлівае вялікія грошы, і я б нават сказаў, што у навасном асяроддзі, калі колькасна лічыць, то кітайскіх мадэляў, кітайскіх кампаній штучна-інтэлектуальных прысутнічае больш. Бо ў ЗША літаральна ось 5 кампаній, пра якія мы ведаем, а ўсе астатнія недзе зусім знізу, пра іх не чутна, не гучна нічога. А ў Кітаі вялікі шэраг гэтых кампаній, конечно, выдзяляюцца DeepSeek, Alibaba, ByteDance, Baidu і Tencent, але іншыя кампаніі таксама папулярныя. Ну і давайте да Еўропы пераходзіць. У Еўропе галоўная кампанія, якая займаецца штучным інтэлектам, гэта Mistral AI. Ну і з назвы, напэўна, зразумела, што гэта французская кампанія. Яны вырабляюць свае мадэлі, напалову адкрытыя, напалову закрытыя, то бок і тыя іх прысутнічаюць. Гэтыя мадэлі не канкуруюць з OpenAI, Антропікам, нават з DeepSeek'ам кітайскім, але гэтыя мадэлі падыходзяць да еўрапейскага заканадаўства, да еўразвязнага заканадаўства. Тут у еўразвязе, я проста жыву ў Польшчы зараз, тут ёсць так званы AI-акт, гэта заканадаўства, якое вельмі моцна рэгулюе штучны інтэлект, і вось кампанія Mistral AI, адзіная з усіх кампаній, якая ўсе гэтыя нормы намагаецца выконваць, і таму іх кампанія шырока выкарыстоўваюцца ў еўразвязе. Яны не толькі мадэлі вырабляюць, яны вырабляюць увесь сервіс вакол мадэляў. Можна сказаць, гэта такі наш еўрапейскі OpenAI. Але па манетызацыі ён у разоў 50, напэўна, меншы, чым OpenAI. Ну і па магутнасці сваіх мадэляў, як я і казаў, ён не дасягае лідараў гэтай стартапы, пакуль што ніколі не дасягаў. Але пабачым, што будзе ў будучыні. І яшчэ з цікавага ва Францыі існуе кампанія пад назвай Hugging Face. Ты, хто займаюцца нейрасеткамі, пра яе даўно ведаюць, гэта кампанія, якая стварыла прадукт, сайт, на якім захоўваюцца амаль што ўсе неабходныя рэчы для таго, каб ствараць і навучаць нейрасеткі. Гэта вельмі старая кампанія, яна, напэўна, стала папулярнай яшчэ раней, чым з OpenAI стаў папулярным. Ну і карацей, вось усе адкрытыя дадзеныя для навучання нейрасетак, усе адкрытыя нейрасеткі, яны выкладаюцца заўсёды ў першую чаргу на сайце Hugging Face. І гэты сайт з'яўляецца уласнасцю кампаніі французскай. Таму можна сказаць, што ў Еўропе таксама ёсць пэўная крытычная інфраструктура, вось як мінімум з Hugging Face, крытычная для ўсяго свету штучнага інтэлекту. Тут трэба спыніцца некалькі хвілінак і паразмаўляць пра тое, што ж там у расеюшкі. Таму што, я ведаю, мы у Беларусі часцяком звыклі раўняцца на Расею, лічыць, што Расея гэта нейкая магутная дзяржава на фоне ўсіх астатніх, але сітуацыя са штучным інтэлектам паказвае, што Расея зусім адсталая краіна, прынамсі ў штучным інтэлекце. Як гэта зразумець? Я вам пакіну даследаванне, якое выйшло апрыканцы мінулага году, Кембридж яго рабіў, яны зрабілі індекс уцятасці краін у штучны інтэлект, зацятасці. Таго, наколькі якасна ідзе інтэграцыя штучнага інтэлекту ў дзяржапараты, і ў краіну цалкам. Тут невялічкая правачка, бо я насамрэч падчас запісу крышачку загаварыўся, і даследаванне гэта не кембриджскае, а оксфордскае. Хай і тое Англія, але гэта розныя універсітэты, і таму трэба ведаць, што даследаванне оксфордскае, і паўсюль, дзе я кажу, што гэта даследаванне кембриджскае, я буду казаць пра гэта ў гэтым выпуску некалькі разоў. Памятайце, што яно оксфордскае, і спасылачка на яго, канешне ж, будзе ў апісанні да гэтага роліку ці да падкасту, калі вы слухаеце наш сённяшні выпуск. Дык вось, для разумення, Расія там на 47-м месцы. Каб параўнаць, напрыклад, Польшча на 24-м месцы. Пры гэтым у Польшчы не вельмі вялікая інтэграцыя ў штучны інтэлект. Эстонія ў 19-м, Францыя ўваходзіць у 10-ку. І зразумела, Кітай, ЗША гэта першая, я не памятаю, першая 5 будзе краін. Таму, зразумела, у Расіі ўсё не вельмі добра. Расія ў даганяючым стане, і, напэўна, я ў прыватнасці лічу, што гэта добра, бо мы ведаем, куды гэтыя тэхналогіі на сённяшні момант пойдуць. Канешне ж, яны пойдуць на падтрымку вайны,
Але калі ўсё ж таки узгадай, што там у іх робіцца, у іх, напэўна, зараз две асноўных кампаніі, якія робяць хоць штосьці са штучным інтэлектам пры падтрымцы дзяржавы, канешне, гэта Яндекс, гэта навуковая лаба і гэта Сбербанк. Нечакана для кагосьці можа быць, але Сбербанк робіць свой чат, яны робяць сваю праграму для праграмавання IDE, і яны робяць сваю буйную сетку для малявання, кандзінскі так званы. Але зноў ж такі, усе гэтыя гігачаты, як яны называюцца ў Сберы, усе гэтыя кандзінскія, яны працуюць горш, чым топавыя сеткі кітайскія. Таму я лічу, што туды глядзець пакуль што не трэба. Дарэчы, роботы ў Расіі, падаецца, на апошнім часам з'яўляюцца, но зноў ж такі зразумела чаму, таму што роботы ў вайне гэта зразумелы спосаб ужывання. І падаецца, што ў іх там зараз нейкі бум з роботамі ідзе, але ёсць як і цікавыя моменты, калі там не паказвалі нейкага робота, і ён быў нядрэнны. Але мы ведаем, што калі прэзідэнтам паказваюць нейкія напрацоўкі, то хутчэй за ўсё там 90%, калі не больш, гэта фейк. Ну, у сэнсе, гэта ўсё падроблена, каб просто паказаць. Ну, а ёсць і смешныя прыклады, калі нейкі там робот на прэзентацыі просто падае як п'яны. Ну, карацей, пра роботы я вам раскажу крышачку далей. Тое, што творыцца, што робіцца ў міры, гэта на 10-20, ну, на шмат крокаў наперадзе, чым тое, што робіцца ў Расіі. Калі камусьці цікава, што робіцца ў Расіі. Ну, ўсё ж такі суседзі нашы, так сталася, таму трэба ведаць. А што ў Беларусі? Ну, у Беларусі яшчэ горш. Калі браць тую ж статыстыку Кембриджа, якую я вам спасылачку пакінуў у апісанні да гэтага выпуску, то Беларусь аж на 121 месцы. То бок Расія на 44, на 47, Беларусь на 121. Нашыя бліжэйшыя суседзі. Кыргызстан 116, Боснія і Герцеговіна 112, Ірак 124 месца, Зімбабве 127. І нават гледзячы на навінавы фон, які ёсць у Беларусі, хутчэй у Беларусі зараз накірунак ідзе на тое, каб пазбягаць штучнага інтэлекту і казаць, што гэта нешта страшнае, нам не патрэбнае. Ну, можна проста паглядзець, як там насупраць палацу спорта была вось гэтая нейкая імпрэза, дзе са штучнага інтэлекту зрабілі антаганіста галоўнага. Тут, канешне, для шчырасці трэба сказаць, што ў Беларусі ў канцы 25-го года было падпісана пастанаўленне о дзяржаўнай лічбавізацыі Беларусі на 26-30 гады. І ў гэтым пастанаўленні шмат чаго распавядаецца пра штучны інтэлект. Вы можете яго знайсці, я спасылку пакінуў у апісанні. Там 32 старонкі вельмі сухога тэксту. Ну і калі падсумоўваць, то збіраюцца за гэтыя 4 гады прыкладна 2 мільярды даляраў аддаць на тое, каб трансфарміраваць беларускі IT-сектар, і ў прыватнасці ў асноўным там все датычыцца штучнага інтэлекту. Збіраюцца рабіць нейкія мерапрыемствы, нават пра хакатоны там напісана, збіраюцца фінансаваць кампаніі ў парку высокіх тэхналогій. Канешне, ёсць там некаторыя і льготы кампаніям, якія будуць займацца трансфармацыяй Беларусі у накірунку штучнага інтэлекту. І ўвесь фокус гэтай праграмы зрушаны ў бок крытычных тэхналогій, імпартазамяшчэння і рэалізацыі так званай тэхналагічнай самастойнасці ці тэхналагічнага суверэнітэту Беларусі. Тут, канешне, крышачку у мяне усмешка ўзнікае на твары, таму што па-першае, ну, аб якім можна казаць тэхнічным суверэнітэце, тэхналагічным суверэнітэце, калі тое, што адбываецца ў Беларусі, зноў ж такі нагадаю вам пра даследаванне Оксфордскае, дзе Беларусь займае адно з апошніх месцаў па укараненню штучнага інтэлекту. Аб чым тут можна казаць? Аб якім мы кажам суверэнітэце? Тут, акрамя таго, што штучны інтэлект трэба падымаць, так трэба яшчэ ўсю структуру падымаць вакол і выбудоўваць міжнародныя сувязі. Ну, карацей, шмат работы трэба праводзіць вакол усяго гэтага. Ні аб якім суверэнітэце мы не можам казаць. У Еўропе ёсць адна краіна, якая хоць неяк выцягвае суверэнітэт усяго еўразвязу у дачыненні навуковых дасягненняў, якія робяцца ў штучным інтэлекце. У чым тут Беларусь збіраецца канкураваць, мне не зусім зразумела. Ну і, канешне, выдаткі, падаецца, што 2 мільярды даляраў, калі быць дакладным, там у дакуменце напісана пра 6,9 мільярдаў рублёў, то гэта не такія вялікія грошы, асабліва калі ўлічваць, што гэта грошы на 5 гадоў. Прыкладна на 1 год атрымліваецца 500 мільёнаў долараў выдаткаў. Прабачце, канешне, але 500 мільёнаў даляраў гэта прыблізна тая сума, якую сёння траціць, напрыклад, кампанія Мета для таго, каб натрэніраваць, абвучыць сваю не самую лепшую мадэль. Кампанія OpenAI, хутчэй за ўсё, на свае новыя мадэлі траціць прыблізна бюджэт усёй гэтай пяцігодкі.
Таму гэтыя грошы зусім невялічкія, улічваючы, што гэтыя грошы будуць аддавацца стартапам, кампаніям розным, не адной, то там будуць далетаць добра, калі десяткі ці сотні тысяч даляраў. Десяткі сотні тысяч даляраў кампаніям, якія займаюцца нейкімі вартымі рэчамі ў штучным інтэлекце, гэта зусім невялічкія грошы. Гэтага нават не хопіць, каб купіць нармалёвы дата-цэнтр, які там дата-цэнтр, просто нармалёвы сервер, на якім можна навучаць мадэлі. Што такім чынам дзяржава намагаецца зрабіць? Яна, зразумела, намагаецца кантраляваць тэхналогію ў межах краіны. Гэта ўсё зроблена для таго, каб просто яшчэ раз паднасесці на вушы тым кампаніям, якія хоць штосьці будуць намагацца рабіць, і кантраляваць тое, што яны робяць, і накіроўваць іх у той бок, які патрэбен дзяржаве. Таксама ў гэтым пастанаўленні шмат напісана і пра штрафы. І штрафы там немаленькія. І яны даходзяць да таго, што пры невыкананні умоў кампаніі павінны будуць вярнуць усе льготы і ўсе выдаткі ім былі, якія нададзеныя. Такім чынам дзяржава просто будзе кантраляваць. Наогул даваць інвестыцыі кампаніям на умовах таго, што яны павінны штосьці павярнуць, гэта нейкае вар'яцтва. Гэта цалкам вар'яцтва, ва ўсім міры так не робіцца, і ў Беларусі, напэўна, таксама не запрацуе. І таму, падсумоўваючы, вы бачыце, што нават праз гэтае пастанаўленне я не вельмі веру ў тое, што па-першае, гэтыя грошыкі будуць адданы тым праектам, якія насамрэч робяць нейкія крутыя рэчы ў штучным інтэлекце, а па-другое, што наогул гэтая праграма будзе працаваць. Мы такія праграмы ўжо ведалі, бачылі ў Беларусі, і бадай, што ні адна з іх нармальна не працавала. Ну і да таго ж нельга рабіць нейкія крутыя рэчы ў штучным інтэлекце сёння, будучы краінай, з якой ніхто з развітых краін размаўляць не хоча. Падаецца, над чымсьці іншым крышачку трэба працаваць. Ну, карацей, у Беларусі ўсё не вельмі добра. Можа быць, калісьці гэта выправіцца. Мне, канешне, як IT-спецыялісту з Беларусі, прыкра, што ў нас калісьці краіна была IT-краінай, у нас быў вельмі канкурентны рынок, і вы пабачыце далей, што ёсць беларусы, якія просто на сваіх плечах трымаюць штучны інтэлект, але ў Беларусі цалкам дупа. Калі ўсё ж такі шукаць нешта добрае, што робіцца у Беларусі, то я б, напэўна, адзначыў супольнасць беларускіх навукоўцаў і некаторых аматараў, якія ўсё ж такі робяць цікавыя і вартыя рэчы ў штучным інтэлекце. Але зноў ж такі гэта не звязана з дзяржавай, гэта не звязана з Беларусю, гэта звязана з беларусамі. Напэўна, самае такое грунтоўнае навуковае, што робіцца ў штучным інтэлекце і пра што мы ведаем, што самае гучнае, гэта група людзей, навукоўцаў, якія робяць беларускія бенчмаркі. Бенчмаркі гэта такія нібыта тэсты, якія выяўляюць, наколькі добра ці дрэнна нейрасеткі працуюць з беларускай, напрыклад, мовай ці з іншымі мовамі. Дык вось у нас ёсць суполка навукоўцаў, вельмі файная. Па-першае, яны зрабілі бенчмарк пад назвай Белглу. Я не буду зараз распавядаць, навошта ён патрэбны, гэта больш такая філалагічная тэма, але вы зможаце па спасылцы ў апісанні самі азнаёміцца. Таксама ў апошні час у нас з'явілася каманда навукоўцаў, якая збірае зараз пытанні да бенчмарку аналагах Humanity Last Exam. Гэта бенчмарк, які уключае ў сябе шмат пытанняў, на якія чалавек адказвае больш-менш нармалёва пры наяўнасці часу, а нейрасеткі блытаюцца. Ён ёсць глобальны бенчмарк, ён зроблены ў асноўным на ангельскай мове, і зараз суполка аматараў, навукоўцаў, не аматараў, суполка навукоўцаў беларусаў збірае датасет гэтых пытанняў, уже нават сабралі, ўжо іх тэстуюць гэтыя пытанні. У хуткім часе, я думаю, што таксама зробяць працу, наколькі добра топавыя нейрасеткі па-беларуску могуць адказваць на такія пытанні, што для нас больш важна, наколькі яны добра могуць адказваць на пытанні беларускасці і аб беларускім. Вось, таму навукоўцы, беларусы, якія працуюць над беларускім у галіне нейрасетак і штучнага інтэлекту, яны ёсць, і ім вялікая пашана і павага. Таксама у нас ёсць некалькі праектаў, пра якія я хачу тут вам крышачку распавесці, якія робяцца аматарамі, але сярод гэтых аматараў таксама прафесіяналы амаль што ўсе людзі. Па-першае, гэта каманда, якая робіць беларускамоўную text-to-speech мадэль. Я пакінуў спасылачку на Hugging Face, дзе можна знайсці тыя мадэлькі, якія яны выкладаюць. Калі вы хочаце паразмаўляць з людзьмі, якія робяць гэту мадэльку, то прыходзьце ў чатик Беларусі я і беларускі шыі. Там кіраўнік праекту Сергей знаходзіцца, яго можна там
пінгануць, можна яго там знайсці, у асабістае паведамленне яму напісаць, запытаць, можа, якая дапамога патрэбна. То бок вось у нас суполка сама сабралася літаральна 1,5 гады таму, калі я правільна памятаю, самі зрабілі мадэль, якая вартая, якая насамрэч на той момант, калі яна яе рабілі, працавала лепей, чым усё, што існавала. Менавіта у агушцы тэксту на беларускую мову. Гэтая каманда, дарэчы, выкарыстоўвала дадзеныя, то бок датасеты, тыя дадзеныя, на якіх навучала сваю мадэль, яна выкарыстоўвала таксама з сайту DonorBuy. Гэта даволі ўжо сталы сайт, на якім знаходзіцца, напэўна, самы вялікі архіў дадзеных, на якіх можна навучаць неўрасеткі. Тут трэба, дарэчы, азначыць, што праект DonorBuy, ён знаходзіцца ў Беларусі, гэта беларуская арганізацыя, якая збірае датасеты, і кожны з вас можа стаць чалавекам, які аддасць свой голас, агучыць штосьці і дадасць яго ў датасет. Таму, калі у вас ёсць жаданне і час і добры мікрафон, то праходзьце па спасылцы ў апісанні і пашырайце беларушчыну, дадавайце свой голас, папаўняйце датасет на DonorBuy. DonorBuy дае свае дадзеныя ўсім, ён распаўсюджвае іх па Creative Commons ліцэнзіі, то бок усе могуць выкарыстоўваць гэтыя датасеты, а значыцца, з такім сваім унёскам вы проста дапаможаце нейрасеткам лепей разумець беларускую мову, бо я думаю, іх датасеты выкарыстоўваюцца не толькі аматарамі, але таксама буйнымі кампаніямі, тым жа OpenAI і антропікам яны павінны выкарыстоўвацца, бо больш дагледжанага датасету, больш дагледжаных дадзеных у нас у адкрытым доступе не існуе. Ёсць, напрыклад, Вікіпедыя, але ўсё ж таки Вікіпедыя гэта не галасавыя дадзеныя. Плюс DonorBuy збірае усялякія акцэнты, усялякія дыялекты. Вельмі файны праект. Яшчэ я хачу азначыць невялічкі праектик, за які я вельмі радзею, але які вельмі невялічкі, і у яго няма вялікай падтрымкі, каб ён здзейсніўся, але я спадзяюся, што ўсё ж таки гэты праект здзейсніцца, і мы пабачым яго вынікі. Гэта праект «Голас». Гэтыя рабяты робяць галасавы асістэнт у выглядзе калонкі, які можа размаўляць па-беларуску. І гэта ўжо не проста нейрасеткі, ім там і нейрасеткі патрэбныя, таксама яны робяць так званы хардвер, то бок яны робяць апаратнае забеспячэнне, яны паяюць саму калонку і саму плату. На жаль, праект гэты піша навіны рэдка, раз на некалькі месяцаў, напэўна, праз недахоп фінансавання, таму калі хтосьці з вас хоча дапамагчы фінансаваннем ці проста напісаць ребятам, спытаць, як у іх справы, будзе спасылачка на іх афіцыйны тэлеграм-канал, таксама ў апісанні да гэтага выпуску. Калі ласка, дапамагайце беларускім праектам прасоўваць беларускае. Ну і гэта прыкладна ўсё, што я смог узгадаць тое, што робяць менавіта беларусы для беларусаў і па-беларуску. І давайте рухацца далей у нас іншыя кампаніі. Бо тыя кампаніі, якія я назваў, яны ў асноўным займаюцца навукай і стварэннем перадавых мадэляў. Але ёсць яшчэ некаторыя цікавыя кампаніі, пра якія трэба ўзгадаць. Па-першае, кампаніі, якія выпускаюць жалезе, на якім працуюць усе гэтыя неўрасеткі і ўвесь гэты штучны інтэлект. Да мінулага года у нас была на вуснах адна кампанія, якая называецца NVIDIA. Шмат хто пра яе ведае, яны робяць графічныя паскаральнікі для гулень, для усялякіх там майнінгаў біткоінаў яны доўга рабілі паскаральнікі. Ну і зараз яны з'яўляюцца асноўнай кампаніяй, вытворцам паскаральнікаў, на якіх запускаюцца нейрасеткі. Тут трэба адзначыць, што нейрасеткі працуюць у асноўным на магутнасцях відэакартак, ну ці графічных паскаральнікаў. І вось амаль што ўсе самыя магутныя сеткі працуюць на паскаральніках ад NVIDIA. Менавіта праз гэта NVIDIA стала ў мінулым годзе самай дарагой кампаніяй у свеце. Я ўжо не памятаю, ці то 3, ці то 4 трыльёны долараў капіталізацыя. Вельмі хутка яна вырасла. Але рынок з'явіўся з нейрасеткамі, усе пабачылі, як NVIDIA пайшла ў гору, і у яе з'явіліся канкуренты. На сённяшні момант гэта 3 кампаніі. Google. У Google ёсць свае працэсары цікавыя, тэнзорныя, ну, гэта ўжо пайшлі дэталі, але ўсё ж такі Google уварваліся ў гэтую гонку. Нечакана ў гэтую гонку уварваўся Amazon. Напэўна, вы не ведаеце, але ў Amazon ёсць буйная кампанія, якая займаецца тэхналогіямі, называецца AWS, Amazon Web System. Эта кампанія надае тэхналагічныя паслугі тэхналагічным гігантам, і вось пад эгідай AWS Amazon пачала ў мінулым годзе выпускаць свае вельмі файныя працэсары для нейрасетак, называюцца Trainium, ужо другая версія, таму яны таксама канкуруюць зараз з NVIDIA. І кампанія AMD, яна была калісьці другой у свеце па вытворчасці графічных паскаральнікаў, але калі
пайшоў гэты хайп вакол нейрасетак, AMD нешта праспала ўсё, і вось толькі ў канцы мінулага году яны пачалі паказваць нейкія нармалёвыя напрацоўкі, якія можна выкарыстоўваць у штучным інтэлекце. Таму можна сказаць, што AMD таксама па крышачку падцягваецца. Больш ніякіх кампаній няма. Трэба сказаць, што ў Кітаі сваё зноў ж такі жыццё, бо там Кітай з ЗША у барацьбе пастаяннай няспыннай знаходзяцца, і ў мінулым годзе ЗША ўсімі сваімі намаганнямі паказваў Кітаю, што яны не будуць прадаваць ім паскаральнікі. NVIDIA было забаронена доўгі час прадаваць паскаральнікі, таму ў Кітаі зараз фарміруецца свой рынок стварэння паскаральнікаў, і там, калі я не памыляюся, Huawei. Вось, Huawei падаецца свае паскаральнікі зараз неўзабаве робіць, каб Кітай таксама мог нармальна распрацоўваць і запускаць нейрасеткі у гэтым свеце, дзе ім не дазволена карыстацца прадукцыяй кампаніі NVIDIA. Таксама ёсць, як я вам казаў, буйныя крокі наперад у галіне робататэхнікі, і тут некалькі кампаній, пра якія варта ведаць. Па-першае, гэта Boston Dynamics, гэта адна з самых старэйшых кампаній, якая робіць робатаў, яшчэ на іх рабіла да эры штучнага інтэлекту. Яна доўга спала, яна нібыта не рабіла ніякіх новых робатаў са штучным інтэлектам, але прыканцы у сярэдзіне 25-го году яна прачнулася і пачала рабіць сваіх робатаў Atlas. На сённяшні момант яны хочуць быць першай кампаніяй, якая рабатызуе вытворчасць. Вось, літаральна у пачатку студзеня 26-го года у іх была канферэнцыя, дзе яны паказалі сваіх першых робатаў, якіх яны ўжо будуць нібыта ў гэтым годзе адпраўляць працаваць на заводы, замяняючы рэальных людзей. Пабачым. Яшчэ з цікавых кампаній трэба адзначыць Figure AI, кампанія з ЗША, якая робіць файных робатаў, антрапаморфных таксама. Я кажу зараз пра робатаў, падобных да чалавека. Гэта называецца антрапаморфныя робаты. Дык вось Figure AI робіць, напэўна, самых дасканалых робатаў. Яны ў гэтым годзе таксама збіраюцца іх ужо прадаваць камерцыйна. Будуць яны каштаваць некалькі дзесяткаў тысяч $. І у Figure AI, я б сказаў, самая моцная каманда навуковая і па распрацоўцы. Яны робяць самых пакуль што дасканалых робатаў. У гэтую гонку ўключыліся Tesla, Илона Маска, яны робяць свайго Tesla-бота, і зноў ж такі, амаль што як усё ў Илона Маска, спачатку гэта выглядала як нейкі цырк, але зараз гэта выглядае як сур'ёзныя робаты, якія могуць канкураваць і з Figure AI, і з Boston Dynamics. І ў Кітаі галоўная лаба, якая робіць робатаў, гэта кампанія Unitree. І яны робяць файных антрапаморфных робатаў, яны нічым не уступаюць ні Tesla, ні Figure AI, але яны каштуюць нашмат менш грошай. Хутчэй за ўсё яны будуць каштаваць удвая, а то ўтрая менш, чым тое, што ёсць у Figure AI. Гэта Кітай, кітайцы малайцы. І яшчэ трэба адзначыць, канешне, што Google, і ў прыватнасці Google DeepMind робіць шмат для робататэхнікі, яны робяць софт для робататэхнікі, яны запартнёрыліся з Boston Dynamics у студзені 26-го года, літаральна вось зараз, і яны будуць рабіць так званыя мазгі для робатаў, у сэнсе нейрасеткі, на якіх робаты будуць працаваць. І яшчэ некалькі кампаній, пра якія варта ведаць, якія не былі ўключаны ў папярэднія катэгорыі. Па-першае, гэта кампанія Anysphere. Калі мяне глядзяць праграмісты, то, магчыма, вы пра яе чулі. Так, гэта стваральнік курсору. Курсор — гэта праграма вельмі папулярная, якую мы ў праграмаванні выкарыстоўваем для напісання коду, так званая IDE, Integrated Development Environment, ці інтэграваная серада для распрацоўкі. І вось там лідар Курсор, кампанія ацэньваецца ўжо ў шмат, напэўна, десяткаў, а можа і сотню мільярдаў $, хутчэй десяткаў, і з'яўляецца такім навінавым, як мінімум навінавым лідарам у сферы праграмавання. У нас там вялікі шэраг усялякіх інструментаў. Я пра іх, дарэчы, распавядаю на сваім расійскамоўным канале IT Барада, пра гэтыя інструменты можаце там паслухаць. Зараз вам проста трэба ведаць, што Anysphere — это стваральнік Курсора, а Курсор — адна з галоўных праграм, якую мы выкарыстоўваем праграмаванні. Далей у нас ідзе канкурэнт Гугла ў пошуку. Ніхто не верыў, што гэтая кампанія стане канкурэнтам Гугла, а ў выніку Google нават сам часцяком паказвае, што ім ужо страшна становіцца ад кампаніі Perplexity. Perplexity, напэўна, самая буйная кампанія, якая займаецца менавіта поіскам з ужываннем штучнага інтэлекту, і робіць гэта вельмі ўдала. Шмат з маіх знаёмых, і я нават карыстаемся Perplexity. Калі вы не карыстаецесь, то паспрабуйце, а пры канцы выпуску вы зразумееце, чаму вам дакладна трэба паспрабаваць гэты выдатны пошукавік. І яшчэ дзве кампаніі, якія займаюцца графікай.
Гэта Stability AI, кампанія, якая зрабіла самы магутны ўнёсак у развіццё нейрасетак, якія працуюць з выявамі. І гэтая кампанія, яна рабіла адкрытыя сеткі, і яна да сіх робіць, але у яе апошнім часам все не вельмі добра з фінансаваннем. Ну, як заўсёды бывае, навуковая кампанія, якая проста робіць навуковыя адкрыцці, недафінансаваная. І кампанія Midjourney. Midjourney ўжо, выкарыстаўшы напрацоўкі Stability AI, зрабіла ад пачатку гады 3 таму камерцыйны сервіс, і яго двигае наперад, то бок у іх камерцыйны сервіс па стварэнню відарысаў. Што цікава, Midjourney де-факта стала стандартам у дызайнераў. Яны зрабілі ў Midjourney шэраг інструментаў, якія вельмі зручныя для дызайнераў, і дызайнеры у асноўным выкарыстоўваюць Midjourney для сваіх мэтаў. На гэтым з кампаніямі скончылі. Бляха, думаў, выпуск будзе хуткі, хвілін 20, як заўсёды будзе гадзіна. Дзякуй Богу, што не 2. Другая частка майго сённяшняга аповеду — гэта персаналіі. Бо трэба яшчэ ведаць, ну не трэба, было б нядрэнна, калі б вы, пачуўшы нейкае прозвішча, разумелі, пра каго ідзе размова і што гэта за чалавек. Пачнем з тых, пра каго я вам ужо распавядаў у мінулых выпусках, калі распавядаў пра гісторыю стварэння нейрасетак. Гэта бацькі штучнага інтэлекту, і нават бацькі штучнага інтэлекту. Гэта 3 мужчыны, якія атрымалі прэмію Алана Тьюрінга ў 2018 годзе. Прэмія Алана Тьюрінга выдаецца выдатнейшым матэматыкам, якія зрабілі найвялікшы ўнёсак у пэўныя галіны матэматыкі. І яны атрымалі гэтую прэмію менавіта за свае напрацоўкі ў машынным абвучэнні, то бок у штучным інтэлекце. Вы ведаеце, што гэта бачыце сінонімы на сённяшні час. Машыннае абвучэнне, глыбокае навучанне і што там яшчэ ёсць, нешта яшчэ ёсць, вылецела з галавы. Імёны гэтых 3 мужчын: Йошуа Бенджио, Ян Лікун і Джефрі Хінтон. Пойдзем з першага. І прыватнасці мне Йошуа Бенджио падабаецца больш за ўсё. Гэта канадзец, ён вельмі моцны навуковец, яны ўсе доктары навук, канешне, зразумела. І ён доўгі час выкладаў у розных універсітэтах, працягвае выкладаць. Дарэчы, усе гэтыя 3 мужчыны, яны ўжо ў такім сталым узросце. Гэта сталыя навукоўцы, якія робяць сваю працу ўжо дзесяцігоддзямі, калі не больш. Дык вось Йошуа Бенджио з усёй гэтай троіцы самы такі, я б сказаў, спакойны і самы чоткі дзядзька. Чоткі і чэсны, шчыры. Бо ён нікуды не ўплетаецца, ні ў якія плёткі ён не трапляе. Ён проста робіць сваю навуковую працу надалей і кайфуе па ходу ад гэтага, выкладае таксама. Ну яшчэ з апошняга ён стаў навуковым кансультантам у ААН. Не ведаю, гэта, напэўна, больш-мінус, чым плюс. Ну але ўсё ж такі Йошуа Бенджио найбольш не афіляваны ніякімі інтарэсамі, як мне падаецца, з усёй гэтай троіцы. Ян Лікун — гэта француз, зразумела, з прозвішча, але ён доўгі час жыў у ЗША, і ён доўгі час узначальваў ШИІ у Фейсбуку. Але ў канцы мінулага году, як я вам казаў, там была крыза ў Фейсбука, у Меты, дакладней, зараз Мета называецца кампанія, была крыза з распрацоўкай новых мадэляў, і Ян Лікун адтуль зышоў і з'ехаў у Францыю. І ён зышоў, дарэчы, не толькі праз тое, што ў Меты была крыза. Ян Лікун дастаткова даўно ўжо грамчэй за ўсіх кажа, што трэба прыдумляць новыя віды нейрасетак, бо тыя нейрасеткі, на якіх зараз грунтуецца ўвесь штучны інтэлект, яны нібыта маюць паталок, і ў гэтым ёсць пэўная рацыя. І вось Ян Лікун, ён галоўны антаганіст гэтых архітэктур. Ён кажа, што мы стаім на месцы, топчымся, трэба рабіць нешта новае. І вось ён з'ехаў ва Францыю, і там адкрыў ужо сваю кампанію, нават назва ёсць, але я не памятаю, нават грошы ўжо туды прывабіў, і ў гэтай кампаніі ён збіраецца сабраць моцных навукоўцаў і ствараць новыя архітэктуры, якія будуць надалей дзвігаць гэтую сферу. Ну а Джефрі Хінтон — гэта, напэўна, самы моцны увогуле з усіх людзей, звязаных са штучным інтэлектам па ўсіх накірунках. Гэта ўжо дзядуля, можна сказаць. Ён прапраўнук Джорджа Буля. Ну, хтосьці, напэўна, ведае, хто не ведае, Буль — гэта дзядзька, які прыдумаў булеву алгебру, дзякуючы якой працуюць зараз усе вылічальныя установы, усе нашы тэлефоны, камп'ютары, ўсё астатняе. Ён з Великабрытаніі, з Канады, Джефрі Хінтон, канадскі великабрытанскі навуковец, і вельмі моцны, таму што, па-першае, ён зрабіў вялікі ўнёсак у сучасныя нейрасеткі, настолькі вялікі, што яму далі прэмію Тьюрінга разам з гэтымі хлапцамі. А яшчэ ў 24-м годзе ён атрымаў Нобелеўскую прэмію па фізіцы, што ўвогуле было
вельмі незвычайнай падзеі, бо ніколі нобелеўскую прэмію не давалі за сферу хоць неяк падобную на матэматыку. У сэнсе, штучны інтэлект гэта ў асноўным матэматыка. І тут далі нобелеўскую прэмію чалавеку, які літаральна займаўся матэматыкай. Але такім чынам, кажуць, нобелеўскі камітэт паказаў, што для іх таксама вельмі важная тэма штучнага інтэлекту, і прынамсі Джефрі Хінтон, ён варты гэтай узнагароды. Гэта не так, што далі, таму што гэта папулярна. Джефрі Хінтон вельмі круты мужык. І яшчэ ён быў навукоўцам і кіраўніком навуковых прац, і увогуле настаўнікам шматлікіх выдатных навукоўцаў, пра некаторых з іх мы нават будзем сёння казаць. То бок ён навучыў людзей, якія стаяць ужо з ім нібыта на адным узроўні. Вельмі круты дзядзька. Але апошнім часам ён стаў такім алярмістам. Я вам, напэўна, у адным з наступных выпускаў распавяду, хто такія тэхнадумеры, тэхнааптымісты. Дык вось Джефрі Хінтон, ён стаў алярмістам. Ён робіць такія заявы кшталту таго, што мы вырабляем на сённяшні момант іншаземны розум і ўвогуле не разумеем, што ён нам прынясе. І хутчэй за ўсё ён нам прынясе нешта дрэннае. Так як Джефрі Хінтон ужо дастаткова сталы мужчына, шматлікія людзі лічаць, што гэта ўжо ў яго крышачку нешта кудысьці заехала. Але ўсё ж такі я лічу, што проста ён такім чынам намагаецца паказаць, што трэба ў распрацоўцы штучнага інтэлекту звяртаць увагу не толькі на тэхналогіі, але і на этычныя пытанні. Але проста разумееце, Джефрі Хінтон вельмі файны мужык, вельмі круцецкі мужык, але крышачку такі алярміст. І, канешне, калі мы сказалі пра бацькаў штучнага інтэлекту, то трэба нагадаць і пра маці. Маці ёсць адзіная. Прынамсі, мы пра адзіную ў навасным інфаполі ведаем. Гэта жанчына з вельмі круцецкай імём і прозвішчам круцецкім Фей Лі. Такая фея. Фей Лі – гэта жанчына, якая зрабіла вялікі ўнёсак, калі была галоўным навукоўцам праекту пад назвай ImageNet, а многія лічаць, шматлікія людзі лічаць, што дзякуючы ImageNet праекту адбыўся выбух усёй гэтай рэвалюцыі вакол штучнага інтэлекту, у прыватнасці вакол глыбокага навучання. Дык вось яна там была галоўным даследчыкам. Акрамя гэтага, яна робіць шмат навуковай працы да сіх. Яна з'яўляецца, як вы зразумелі, этнічнай кітайкай, але працуе ў ЗША, і на сённяшні момант яна з'яўляецца самай яскравай прадстаўніцай на кірунку стварэння мадэляў так званых вялікіх, але не моўных мадэляў, а міравых мадэляў, Large World Models. Гэта асобная галіна у штучным інтэлекце, якая навучае мадэлі разумець не тэкст, а разумець фізычныя законы. І, маўляў, праз такія мадэлі мы створым вось нейкую здаравенную мадэль, якая будзе разумець усё на свеце. Гэта называецца Large World Models, і гэта яшчэ па іншай назвы мае, але вось Фей Лі з'яўляецца такім цягніком галоўным у гэтым накірунку, я б сказаў. У яе ёсць свая кампанія, ў мінулым годзе яна з'явілася, называецца World Labs, там яны займаюцца распрацоўкай вось гэтых новых архітэктур, мадэляў, якія разумеюць фізычныя законы, і не толькі фізычныя, просто цалкам законы працы нашага свету. І цяпер давайте пераходзіць да іншых людзей. Сэм Альтман. Зразумела, гэта заснавальнік OpenAI, і давайте адразу я назову ўсіх людзей, якія звязаныя з OpenAI, пра якіх трэба вам распавесці. Сэм Альтман, Грег Брокман, Міра Мураці, Ілья Суцкевер. Сэм Альтман і Грег Брокман на сённяшні дзень працягваюць быць заснавальнікамі і кіраўнічымі кампаніі OpenAI у адным радзе з іншымі людзьмі. Міра Мураці і Ілья Суцкевер зышлі з кампаніі, зышлі ў розны час, але літаральна за апошнія 2 гады, і зышлі яны праз тое, што ім не спадабалася, як развіваецца OpenAI, у якім кірунку яны ідуць. У прыватнасці Ілья Суцкевер зайшоў адтуль, таму што яму не падабалася, як з бяспекай працуе кампанія OpenAI. І наогул, як заходзіў Ілья Суцкевер і Міра Мураці, трэба цэлыя кніжкі пісаць, там такія гісторыі былі па месцамі лепей, чым гульня престолаў. Калі цікава, можете ў інтэрнэтах пачытаць. Дык вось, Сэм Альтман, ён, я б сказаў, ён бізнесовец. Ён не навуковец, ён бізнесовец. Ён узначальвае Y-камбінат, не ведаю, напэўна, да сіх узначальвае адзін з самых буйнейшых акселератараў для тэхнічных стартапаў у ЗША, называецца Y-Combinator. І ён, уласна кажучы, зрабіў OpenAI. Разам з Грегом Брокманам, Мірай Мураці і Ільёй Суцкеверам. Калі OpenAI у 20-м, напэўна, 19-м годзе ўжо патрапіў гучна у
навіны, то яны менавіта у чацвярох хадзілі па ўсіх інтэрв'ю, ёсць там фотка, я можа нават выведу тутака, дзе яны ў чацвярох стаяць. Грег Брокман, ён былы тэхнічны дырэктар Stripe, гэта плацёжная сістэма дастаткова вядомая. Ён таксама не навуковец, інжынер, ён інжынер і ён прадпрымальнік. Міра Мураці, гэта албанская інжынерка, вельмі файная інжынерка, яна ў свой час узначальвала ўвесь тэхнічны накірунак у OpenAI, то бок была галоўнай інжынеркай. І Ілья Сускевер, гэта галоўны даследчык кампаніі OpenAI. І таксама вельмі моцны інжынер, ну і зразумела з імя і прозвішча, што ён мае карэнне з постсавецкага саюзу, з Расіі, наколькі я памятаю, ён па-расійску, дарэчы, размаўляе. Але вельмі файны дзядзька. З усей гэтай чацвёркі мне больш за ўсё падабаецца Ілья Сускевер. Ён зайшоў менавіта праз тое, што яму не падабалася, што з бяспекай робіцца OpenAI, і стварыў сваю кампанію пад назвай Safe Superintelligence Incorporated, у якую ўжо шмат грошай атрымаў, але вось ужо больш за год кампанія існуе, і да сіх не зразумела, чым яны будуць займацца. То бок там раўна вартасна, што гэта кампанія можа як працаваць над бяспечным штучным інтэлектам, так і капаць бункеры для багацеяў. Мы не ведаем. Ну, але вось Міра Мураці таксама стварыла сваю кампанію, называецца Thinking Machines, і там ніякай высокай мэты я не ўбачыў, яна проста робіць інструменты, дастаткова файныя інструменты, каб знізіць кошты на працу мадэляў для буйных кампаній. Вось неяк так жыццё іх раскідала. Асабняком таксама трэба азначыць Андрэя Карпатага, пра яго я вам распавяду ў адным з наступных выпускаў падрабязней, але гэты дзядзька, хлопец малады, ён мне вельмі блізкі, бо ён з'яўляецца літаральна галоўным асветнікам штучнага інтэлекту, ён здымае вельмі круцецкія YouTube-відосы, як ён распрацоўвае нейрасеткі, якімі сервісамі ён карыстаецца. Таму гэта вельмі круты навуковец, у першую чаргу, інжынер, які простымі словамі дзеліцца з публікай тым, што ён робіць. Ну а чаму яго тут узгадаў? Таму што ён таксама быў адным з заснавальнікаў OpenAI. Зараз ён там не працуе, але часцяком прыходзіць у OpenAI, нешта там дапамагае рабіць, ну такі, карацей, пазітыўны дзядзька. Яшчэ ён у свой час працаваў доўга ў Тэсле, працаваў над аўтапілотам. Рушым далей. Далей у нас Дарио Амадей. Дарио Амадей — гэта дырэктар кампаніі Anthropic. І ён з'яўляецца доктарам навук у біохіміі, наколькі я памятаю, ці біофізіцы, але больш за ўсё ён ўсё ж такі інтэрпрэнёр, то бок прадпрымальнік. Але мне падаецца, дзякуючы таму, што ён мае такія вельмі грунтоўныя навуковыя базы, божухна, то менавіта праз гэта Anthropic кампанія, якая так вельмі замарочваецца на тэму этычнасці і навуковай дасканаласці сваіх мадэляў, і гэта ўсё аддае ў свет іншым даследчыкам. Наступны чалавек Демис Хасабіс. Гэта навуковец і нейрабіёлаг, вельмі моцны навуковец, нейрабіёлаг. Ён адзін з заснавальнікаў DeepMind. Ён гэтую кампанію заснаваў, ён жа удзельнічаў у продажы гэтай кампаніі ў Гуглу, і зараз ён працуе літаральна дырэктарам DeepMind ў межах Гугла. І ўсе галоўныя вырашэнні праходзяць праз гэтага файнага дзядзьку. Ну і таксама трэба адзначыць, што гэта яшчэ адзін нобелеўскі лаўрэат, бо менавіта DeepMind за праграму, як я казаў, AlphaFold, якая ўмее вынаходзіць новыя белковыя злучэнні, далі нобелеўскую прэмію ў 24 годзе, ну і ў прыватнасці гэта Демис Хасабіс. Ён быў галоўным кіраўніком гэтага праекту. І хто ў нас застаўся? Засталося ў нас нешмат людзей. Застаўся у нас Ілон Маск, гэта зразумела, кампанія XAI, пра яе я вам распавядаў, кампанія Tesla, якая роботаў робіць. І, напэўна, пакуль што ўсё са штучным інтэлектам у Ілона Маска. Ну і яшчэ яны робяць аватараў. Як я мог забыцца пра выдатную пані Ані. Хто ведае, той ведае. 3D-аватары. Таксама трэба адзначыць Марка Цукерберга, хоць яго не ўсё добра зараз умеецца са штучным інтэлектам, але ў мінулым годзе гэты дзядзька даваў проста шалёныя грошы навукоўцам, якіх клікаў на працу. Літаральна яны давалі ўваходныя мільёны даляраў, нават сотні мільёнаў даляраў людзям за тое, каб яны далучаліся да іх каманды. Настолькі Марк Цукерберг намагаецца ў гэтай гонцы не прайграць, але пакуль што не атрымліваецца.
Ну і канешне Джейсон Хуанг. Джейсон Хуанг гэта дырэктар NVIDIA. Вельмі таксама пазітыўны дзядзька, ну зразумела, яго ўсё вельмі добра ў жыцці зараз ідзе. Ён кітайскага, нават не кітайскага, а тайваньскага паходжання, але ён сябе ўсё ж такі лічыць кітайцам і жыве ён у ЗША доўгі час. Нават, напэўна, ён этнічны кітаец, але мае грамадзянства ЗША. Ну і гэта літаральна дзядзька, на якім трымаецца ўсё. Ну, публічна гэта ён. Так-то мы з вами, хто інжынеры глядзяць, мы-то ведаем, што ўсё трымаецца на кампаніі SML. Дарэчы, пра гэта можна паразмаўляць таксама ў якім-небудзь выпуску. Але Джейсон Хуанг, дырэктар NVIDIA. І яшчэ адна жанчына, пра якую мала хто ведае, бо яна вельмі не на слыху ў нас, але пра яе трэба ведаць, гэта Ліза Су. Ліза Су – гэта дырэктарка кампаніі AMD. Ну, як я вам казаў, AMD паціху уключаецца ў гэтую гонку штучнага інтэлекту, стварэння паскаральнікаў для штучнага інтэлекту. І што самае прышпільнае, тое, што Ліза Су з'яўляецца плямённіцай Джейсона Хуанга. Вось так, плямённіца Джейсона Хуанга, дакладней, дырэктарка кампаніі AMD з'яўляецца плямённіцай дырэктара кампаніі NVIDIA. Можа, праз гэта ў кампаніі AMD паціху ды нешта атрымліваецца са штучным інтэлектам. Ну і ўсё, на гэтым скончым з персаналіямі. Цяпер вы можаце пералічыць усіх людзей вось з гэтай вокладкі. Гэта вокладка з журнала Time за студзень 25-го года. Яны кожны год робяць падборку чалавека года. У гэтым годзе у іх было чалавекам года адразу некалькі людзей. Усе яны былі звязаны са штучным інтэлектам, усе яны на гэтай вокладцы ёсць, і ўсіх іх цяпер вы ведаеце. А дзе ж там беларусы? Я ж вам казаў, што пры канцы распавяду пра беларусаў. Ну, давайте паглядзім. Беларусаў, насамрэч, мне падаецца, шмат ва ўсіх гэтых штучна-інтэлектуальных рэчах і справах. Я часцяком праглядаю навуковыя працы, якія выходзяць з Гугла, якія выходзяць з Фейсбука, якія выходзяць з Майкрасофта, яны таксама робяць нейкія працы у штучным інтэлекце. Дарэчы, я пра іх не казаў, але Майкрасофт, ён такі інтэгратар. Дык вось, у гэтых навуковых працах час ад часу трапляюцца беларусы. Гэта пра тое, што беларусы-навукоўцы і беларусы-інжынеры працуюць у кампаніях, якія робяць зараз штучны інтэлект. На жаль, асабіста я нікога не ведаю. І калі хтосьці з вас, хто мяне глядзіць, займаецца штучным інтэлектам у нейкай кампаніі, пра якую я сёння распавядаў, калі ласачка, напішыце мне, я з вами з вялікім задавальненнем зраблю вельмі файнае лагоднае інтэрв'ю на канале «Цёмны лёс» пра тое, чым вы займаецеся. Але я ўпэўнены, такіх людзей шмат, і ну, беларусы, яны заўсёды былі вельмі класнымі навукоўцамі, інжынерамі, таму не дзіўна, што яны там павінны быць. Але ўсё ж такі давайте паразмаўляем пра беларусаў, пра якіх навінавыя стужкі ведаюць. Літаральна некалькі чалавек. Па-першае, я вам распавядаў, Perplexity – гэта кампанія, якая з'яўляецца галоўным канкурэнтам Гугла на сённяшні момант у пошуку. Галоўным канкурэнтам Гугла. Яна больш галоўная, чым Яндекс, які ўжо даўно не канкурэнт Гуглу. Яна больш галоўная, чым Bing майкрасофтаўскі, я нават сказаў. І яна адзіная, напэўна, кампанія, якая займаецца настолькі якасным пошукам у штучным інтэлекце. Google даганяе Perplexity ў сваім функцыянале па штучным інтэлекце, а не наадварот. Google арыентуецца на Perplexity. Perplexity на сённяшні момант, дарэчы, ацэньваецца ў $20 мільярдаў. Яшчэ 2 гады таму гэта быў $1 мільярд, а 4 гады таму кампанія не існавала. Гэта вельмі хуткі рост. Дык чаму я кажу пра гэтую кампанію? У кампаніі 4 заснавальнікі і адзін з іх Денис Ярац. Наш родненькі беларус, бэгуіравец, калі я не памятаю, не бэгуіравец, напэўна, з ФПМа. Бляха, вось, канешне, не падрыхтаваўся. Але факт астаецца фактам. Денис з'яўляецца сузаснавальнікам і тэхнічным дырэктарам кампаніі Perplexity. Дарэчы, калі Денис гэта будзе бачыць, табе вялікае вітанкі табе вялікія, і дзякуй табе за тое, што ты робіш. Таксама разам з Денисом, гэта я ўжо паглядзеў у LinkedIn, у Perplexity на высокай паставе працуе яго брат, таксама файны інжынер, ужо з Бэдуіру, гэта Александр Ярац. Ён з'яўляецца галоўным па пошуку, ён адказвае за якасць пошука ў Perplexity, то бок за галоўную рэч, якую робіць Perplexity. Ну вау, ну просто вау. Я шалею, калі ўзгадваю, успамінаю пра тое, што Perplexity робяць беларусы. І акрамя Perplexity трэба, канешне ж, узгадаць яшчэ адну файную кампанію беларусаў. Пад кампаніяй я маю на ўвазе менавіта спалучэнне
дзвюх асоб, якія просто робяць нейкія неверагодныя праекты ўжо доўгі час. Хтосьці з вас памятае, напэўна, як у Беларусі з'явіўся праект пад назвай «Маскарад» на хакатоне, у Імагуру, яны перамаглі, і потым іх выкупіў Facebook, яны рабілі маскі. І гэты стартап рабіўся некалькімі людзьмі, ну, больш за ўсё мы ведаем пра двух чалавек, гэта Еўген Неўгень і Сергей Ганчар. І вось гэтыя два хлопцы пасля таго, як прадаліся ў Facebook, рабілі немало файных праектаў. Яны рабілі і, напэўна, робяць да сіх праект «Луна», які дапамагае лепей спаць, яны робяць праект для турызму, і яны апошнія, напэўна, 1,5 гады, тут могу памыляцца, працуюць над кампаніяй, якую самі ўласна стварылі пад названнем Animation Incorporated. Чаму я пра гэтую кампанію згадаў? Таму што гэта адна з дзвюх галоўных кампаній, якія распрацоўваюць 3D-аватараў. Тыя з вас, хто бачылі, што такое Ані ў гроку Ілона Маска, вось гэтая 3D-дзяўчына, якая можа рабіць розныя цікавыя рэчы, вы зразумееце, чым займаецца Animation Incorporated, таму што яны занимаюцца літаральна гэтым. Яны робяць 3D-шыі аватараў, з якімі можна размаўляць, якія паводзяць сябе, ну, як людзі. Вось. І літаральна гэта адна і тая ж тэхналогія, што ў Маска, што ў Сергея з Еўгенам. Таму пра іх трэба ўзгадаць. Ім вялікая таксама пашана, і дзякуй за тое, што двигаеце беларускае ў гэтай Сілікан-Вэлі і не даеце там забыцца, што ёсць такія крутыя беларусы, і што нас немала, і што мы вельмі файныя і людзі, і інжынеры, і наогул вельмі адказныя. Тут невялічкае дапаўненне. Калі вы цікавіцеся беларусамі, якія робяць тэхналагічныя стартапы, тэхналагічныя праекты і ў межах Беларусі, і па-за межамі Беларусі, то вельмі раю вам падпісацца на тэлеграм-канал Кірыла Волошина. І хоць гэты тэлеграм-канал на расійскай мове, але Кірыл там часцяком піша, па-першае, пра гранты, пра хакатоны, пра грошыкі, якія можна вычапіць для свайго праекту ў Беларусі па-за межамі Беларусі. Ну а па-другое, ён піша пра яскравыя беларускія праекты, тэхналагічныя менавіта праекты, ну і ў прыватнасці, якія займаюцца і штучным інтэлектам. І такім чынам з гэтага канала можна проста даведвацца, што ў чарговых беларусаў штосьці добрае атрымалася. Калі хтосьці з вас не ведае Кірыла Волошина, то гэта вельмі вядомы ў тэхналагічнай супольнасці чалавек, і да таго ж ён былы саўладальнік Тутбая. На гэтым скончым. Гадзіна атрымалася. Спадзяюся, вам гэты фармат спадабаўся. Гэта карацей, чым мае звычайныя 3,5 гадзіны. Тут няма ніякіх прэзентацый амаль што. Тут будзе толькі некалькі відарысаў. Гэта такі фармат, дзе я вам распавядаю, вы слухаеце. Напішыце, калі ласка, у каментарах, ці вам спадабалася, што вам спадабалася, пра што вы яшчэ хочаце пачуць. Абавязкова, калі ласачка, падпішыцеся на падкаст «Каласы пад сярпом шыі». Там раз на 2 тыдні я з Эміліяй і Еўгенам распавядаю вам пра усе апошнія гучныя навіны з галіны штучнага інтэлекту і таксама беларускія навіны, звязаныя з гэтым. Калі у вас ёсць жаданне абмеркаваць нейкія моманты з гэтага відэа ці проста паразмаўляць пра штучны інтэлект па-беларуску, то запрашаю вас у тэлеграм-чат пад назвай «Беларусь AI», беларускі шыі, там 600 чалавек. Ён не надта актыўны, але любое пытанне там можна задаць, на любое пытанне вы атрымаеце адказ, там ёсць шмат і спецыялістаў, і аматараў, якія вам дапамогуць. Таму чакаю вас, беларускі шыі, у тэлеграме. Ну і, канешне ж, падпісвайцеся на канал «Цёмны лёс». Я заўважу, што апошнім часам людзі адпісваюцца, не ведаю чаму. «Цёмны лёс», ён не экстрэмісцкі і, напэўна, не будзе ім. Ну, ладно, так казаць нельга, зараз накаркаю, але нема за што. «Цёмны лёс» існуе, я раблю відэа, таму, калі ласачка, падпісвайцеся на канал, таму што вашыя падпіскі, вашыя падабайкі і каментары — гэта адзнака якасці контенту, і гэта галоўны стымул для беларускамоўных аўтараў ствараць контент беларускамоўны. Бо, на жаль, іншых матыватараў у нас няма. Наш контент, наша мова распаўсюджваецца дзякуючы аматарам, а аматары ўсё гэта робяць дзякуючы вашай актыўнасці. Таму, калі ласачка, праяўляйце гэтую актыўнасць, падабайкі, каментары, шэрце гэтае відэа, падпісвайцеся на канал. Ну а з вами быў Алексей Картыннік, рубрика «Шыі Лаба» на канале «Цёмны лёс». Хутка пабачымся. Пакуль.
пасля запісу я зразумеў, што трэба і пра грошыкі сказаць, бо цёмны лёс узнаўляе сваю працу паўнавартасную, і мне патрэбна ваша фінансавая невялічкая дапамога, бо цёмны лёс, як вы ведаеце, выходзіць не толькі на Ютубе, але таксама і ў аўдыёфармаце як падкаст. І для платы падкаст пляцовак мне патрэбна літаральна некалькі сотен даляраў на год. Таму у апісанні пакіну дзве спасылкі. Першая спасылка — гэта заданаціць менавіта на мэту $300 прыкладна там будзе, каб аплаціць хостинг. А другая спасылка — гэта просто спасылка на данаты, бо вашыя грашовыя данаты, неверагодна просто матывуюць любога аўтара і мяне ў прыватнасці. Таму, калі ласачка, праходзьце, калі у вас ёсць магчымасць і жаданне падтрымаць мяне і цёмны лёс, можна гэта зрабіць па спасылках. І гэта вельмі мне дапаможа і мяне заматывуе. Дзякую вам вялікі. Ну і, канешне ж, дзякую тым з вас, хто ўжо падтрымлівае канал Цёмны лёс. Такія людзі таксама ёсць, хто робіць это гадамі. Вы мой падмурак, моя база. Без вас бы на гэтым канале мала чаго было. Таму вам найвялікшае дзякуй, сябры і сяброўкі. Ну і ў самым канцы скажу, што я мантаваў гэты выпуск ад коркі да коркі, хоць і казаў, што монтажу амаль не будзе, але не магу я не мантаваць выпускі, дзе я адзін і нешта распавядаю. І так, там было шмат памылак, шмат русізмаў, таму, калі ласачка, трымайце ваши дубкі у спакоі, не трэба ў каментарах вызвервацца. Я пра памылачкі ведаю, я да сябе крытычна стаўлюся, апошнім часам я іх нават сабе выпісваю і просто вам зараз прычаплю невялічкі скрын маіх нататак з гэтымі памылкамі. Ну, па-першае, каб вы бачылі, што я ведаю пра памылкі, каб не гарэлі дубкай у каментарах, а па-другое, каб вы разам са мной парагаталі, таму што там ёсць над чым парагатаць. Всё, на гэтым сёння дакладна. Скончым, да пабачэння. Боюсь тебе, и мне теперь немагчыма збегчы ад хуткіх сноў твоих алей.